І знову праскай студыі Ганна Соуця, на відэасувязі са мной Ірына Халіб, журналістка, жонка экс-кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава, была палітзняволеная. Вітаю, Ірына. Вітанне, Ганна. Што для вас ёсць станоўчым, а што ёсць адмоўным сімвалам гэтай кампаніі, напрыклад, чарга, аўтазак, белая лента, што? Для мяне безумоўны станоўчы сімвал – гэта чарга. Гэта такое беларускае ноу-хау, незвычайнае. Вы ведаеце, заўсёды і паўсюль чарга гэта штосьці дрэннае. Так? Гэта штосьці, што пазбаўляе нас часу, пазбаўляе нас свабоды. Мы павінны марнаваць свой час, каб стаяць немаведама за чым. А тут чарга гэта сімвал свабоды. Гэта проста гэта аналаг акцыі пратэсту. Ты стаіш у чарзе, і разам з тым ты ўдзельнічаеш у акцыі. Што можа быць больш цудоўна? Таму для мяне, безумоўна, сімвал станоўчы гэта чэргі. Я люблю гэтыя чэргі ў нашым горадзе, ў іншых гарадах. А адмоўны сімвал гэтай кампаніі для мяне гэта Лукашенка. Такі ўжо слабы, няеглы, ужо зусім не страшны. Ведаеце, узгадваю, здаецца, Леў Толстой пра Леаніда Андрэева пісаў: «Он пугает, а мне не страшно». Вось гэта Лукашенка ў гэтую кампанію. Каля месяца таму ў дыскусію перадачы «Толькі жанчыны» вы казалі, што змены аўтарытарнай улады без плошчы проста не бывае ў гісторыі. Як цяпер вы ацэньваеце патэнцыял мірнага пратэсту людзей, якія стаяць у чэргах, якія падаюць скаргі, якія проста спрабуюць все рабіць паводле закону? Можа быць гэта без плошчы? Не можа быць. І без плошчы ўсё роўна нічога не будзе. Разумееце, чэргі, скаргі, гэта цудоўна як складнік, як адзін са складнікаў барацьбы за свабоду, барацьбы за свае правы. Але без плошчы ўсё роўна нічога не будзе. І таму я проста спадзяюся на тое, што чэргі гэтыя ўсё роўна рана ці позна, вось яны сцякуцца ў цэнтр горада, і там ужо ўсё вырашыцца. Я спадзяюся на тое. Прадстаўнікі аб'яднанага штабу гавораць, што ў гэтай выбарчай кампаніі фактычна ўжо ўсё адбылося. Маецца на ўвазе настроі людзей, актыўнасць людзей, самаарганізацыя людзей. Ці вы згодныя? Абсалютна згодныя. Вы ведаеце, у гэтай кампаніі, дарэчы, галоўны герой гэта не аб'яднаны штаб, гэта не кандыдаты адзін, другі, трэці, гэта, безумоўна, проста беларускі народ, які прадэманстраваў нейкія цуды самаарганізацыі, салідарнасці, узаемадапамогі. Гэта цудоўна, разумееце, людзі выходзяць на вуліцу, і яны разумеюць, што яны ўжо не самотныя, яны не ў адзіноце. Разумеюць, што нас большасць. І калі нас большасць, дык мы пераможам, па-іншаму проста быць не можа. Дзякуй вялікі. Гэта была Ірына Халіб, журналістка, жонка экс-кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава, была палітзняволеная. Да пабачэння, дзякуй. Да пабачэння. Менск, калі ласка, перадаю вам слова.